Пачатак жніва не проста уборка зерня на полях. Гэта даніна павагі традыцыям нашых продкаў, гэта сустрэча мінулага з сучаснымі агратэхналогіямі і машынамі. Гэта непарыўная сувязь пакаленняў людзей, якія выбралі працу на зямлі, каб духмяны бохан хлеба быў на стале ў кожнага. І сёння лёс ураджаю у руках камбайнераў і вадзіцеляў, работнікаў зернесушыльных комплексаў. Важкіх намалотаю дабрабыту пажадала ўсім першы намеснік старшыні райвыканкама Святлана Сераш. На плённую працу благаславіў вяскоўцаў іерей Евгений Саўчук. Ён правёў малебен на пачатак добрай і важнай справы і асвяціў сельска-гаспадарчую тэхніку. Зажаты і першыя снапы новага ўраджаю. Старадаўні абрад правялі удзельніцы народнага фальклорнага ансамбля «Маркаўчанка». Па традыцыі снапы ўручаюць гасцям, а тыя падкідваюць збажыну 3 разы ўверх і загадваюць жаданні на багаты ўраджай, каб тэхніка не падводзіла, і Гасподзь дараваў добрае здароўе ўдзельнікам жніва і спрыяльнае надвор'е. Масавая уборка ў раёне не за гарамі. В этом году запланирована площади уборочная 15 654 гектаров. Это зерновые, зернобобовые культуры без учета кукурузы. Также кукуруза на зерно 1820 гектаров и 4740 гектаров рапса. Вот. В целом, скажем так, озимые культуры перезимовали достаточно хорошо. Урожай, по моему мнению, должен быть, в принципе, неплохой в этом году. Вот. Особенно, что касается зерновых культур. Ну и планирую, конечно же, госзаказ выполнить в первую очередь. Збажына нізка кланяецца хлебаробу і ніва шчодра аддзячвае селяніна за працу. А добры настрой падаравалі ўсім гасцям свята артысты народнага вакальнага ансамбля «Віва» Маладзечынскага раённага цэнтра культуры. І вось гучыць пажаданне і каманда. Всем богатой погоды и богатых урожаев. По комбайнам! І камбайны адпраўляюцца на палеткі. Між іншым, у гаспадарцы «Усходагра» ўжо ўбралі 120 гектараў азімага ячменю з сярэдняй ураджайнасцю 52 цэнтнеры на круг. Пад зерневай культуры тут адведзена 1200 гектараў і 420 пад рапс. Тэхніка падрыхтавана да ўборкі своечасова, а нядаўна ў гаспадарцы набылі і прэс-абмотчык саломы. Вадзіцелі і механізатары сваю справу ведаюць добра. С 5 комбайнов у нас 2 семейных экипажа. Они уже на протяжении около 15 лет у нас работают. Они в прошлом году у нас были тысячники и стремятся в этом году быть первыми тысячниками в Молодеченском районе. Также работает 2 молодых экипажа. Один из них в прошлом году занял первое место среди молодых экипажей по Молодеченскому району. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.